Я зычу добрага дня ўсім, хто наўмысна ці выпадкова апынуўся побач. Час кіравацца назад у часе. Наперад у мінулае нашай агульнай культурнай і гістарычнай спадчыны. Лавенчыцах, што непадалёк ад раённага цэнтра Чаусы, мы талакою вясну загукалі. Подай, Божа, ключик, вясну адмыкаці, а зіму замыкаці. Зима у вазочку на адным палазочку, а вясна на баране. Бережок. Ой, выйду я на гору, на крутенький бережок. Золотые веслы заблистали над водой, беленький малойчик. Сейчас уже музыки достаточно. Ты жмень, можно больше голоса чуть добавить теперь, либо чуть тише музыку. О, яркая, непревзойденная и непокоренная. Рад приветствовать тебя снова в нашей студии. Здравствуй, мой дорогой дружочек. Привет, привет. Ну что, будем делать красоту? Да, будем делать красоту. Ой, красота в красоте. Я сделал песню в таком немножко экспериментальной разработке. Ведь когда артист экспериментирует, это его показывает всегда с новой стороны, делает немножко интереснее. Конечно, Артем. Ну, я тебе скажу, когда я услышал эту минусовку твою, мне сразу вот захотелось как-то спеть это все по-другому, не так, как я обычно это делаю. Поэтому вот ты правильно говоришь. Скажем так, выведем артиста из зоны комфорта. Поехали, давай. Давай. Быў час, калі мы вандравалі па Магілёўшчыне ў пошуках цікавых мясцінаў і годных герояў. Цяпер час узгадаць самыя яскравыя моманты падарожжа, сабраўшыся ўжо тут, у мінскай студыі. Гэтым і зоймемся, а паралельна будзем назіраць за тым, як набывае новыя сучасныя рысы адна з запісаных намі ў экспедыцыі песень. За апошняе сёння ў адказе наш аранжыроўшчык Артём Кондратюк і выкшталцоная кабета Зінаіда Фурор. Зінаіда Фурор, сцэнічны вобраз артыста маладзёжнага тэатра эстрады Евгения Рымалковича ўзнік у 2015 годзе. Першае з'яўленне на сцэне – роля маці ў спектаклі «Вяселле». Артыст у гэтым вобразе ўдзельнік шматлікіх пастановак тэатра эстрады, напрыклад, гэтыя «Вясёлыя грэкі», «Ноч перад калядамі» ад вінта, а таксама тэматычных канцэртаў. У рэпертуары Зінаіды Фурор папулярныя шлягеры, народныя песні, аўтарскія гумарыстычныя маналогі. Каб солнце не погасло, каб травка зеленела, каб хутка жито спела. Темна ночка, темнюсенька, темная ночка, темнюсенька. Ночка, темнюсенька, темная ночка, темнюсенька. Дорожачка, дарнюсенька, дорожачка, дарнюсенька. А мне млойцу Сондра
А тут у раённым цэнтры я бадай узгадаю людзей, якіх вы несумненна ведаеце, але ці ў курсе, што Чавусы іх малая радзіма. Тут з'явіўся на свет біятланіст Сергей Новікаў, які падзяліў з Улі Эйнарам Бьёрндалінам срэбра алімпійскіх гульняў у 2010-м. Дынара Алімбекова, алімпійская чэмпіёнка па біятлоне. А яшчэ ў вёсцы Гразевец нарадзіўся знакаміты этнограф, фалькларыст і мовазнаўца Іван Насовіч. У Чавусах першая жанчына ў расійскай імперыі, якая атрымала вучоную ступень доктара медыцынскіх навук Варвара Кашаварова-Руднева і многія іншыя. Не маглі бы не збочыць з цэнтральных шляхоў, каб не ўбачыць вось гэтую адзіную старадаўнюю царкву ў Чавускім раёне. Благавіцкая свята-нікольская царква нездарма атрымала сваю назву. Напрыканцы 19 стагоддзя мясцовыя сяляне напісалі прашэнне цару на выдаткоўванне грошай на будаўніцтва мураванага храма, бо старому драўлянаму ўжо больш за 200 гадоў. 10 сакавіка 1899 года на падставе даклада інжынера Паўлаўскага быў зацверджаны праект, а 31 кастрычніка 1904 епіскап Магілёўскі Мсціслаўскі Сцефан урачыста асвяціў храм у Благавічах у гонар цара Мікалая II. У савецкія часы свята-мікольскую царкву закрылі, купалы крыжы скінулі, фрэскі зафарбавалі. Толькі на сцяне застаўся вобраз святога Мікалая, які, як не зафарбоўвалі, праяўляўся ізноўку. Проехали колькі сотен кіламетраў, каб трапіць у капані Чавускага раёна, паназіраць за абрадам саракі, ці, як тут кажуць, соракі. Пойдзем гушкацца на арэлях. Гляньце, якія прыгожыя у нас арэлі. Ой, каблён, высокі рост! Каб камары не кусалі! Каб душкі да нас прыляталі! І сонейка свяціла нас, дзяўчат усіх, весяліла! Благослови, Божа, благослови, Божа, вясну красну кветі, вясну красну кветі. Благослови, Боже, на тихое лето, на буйное жито. Каб наша жито в трубы повелося. Благослови, Боже, благослови, Боже, зиму замыкать и весну красну петь. Благослови, Боже, благослови, Боже, всем добрым людям доброго здоровья. Доброго здоровья. На поле снопами, а у меня скирдани. На таку молотна, а у меня присыпна. А цяпер робім невялікі перапынак, спынім нашае культурна-гістарычнае падарожжа, каб зазірнуць у сталічную студыю гуказапісу. Тут аднаўляюць народную песню аранжыроўшчык Артём Кондратюк і Зінаіда Фурор. Выйду я на гору, на крутенький бережок. Гляну я на воду, там корабличек плывет. Зажато немножко вот. Раскрепоститься. Не по-фурорски это все идет. Я поняла, более раскрепощенно. Спишем это на черновой вариант.
на нераспетость. Я зразумела, Артем. Ага. Не, ну, шановная моя, ён такі смешны. Ён думае, што я спужаюся нічага. Ну, я ж такая кабеціна з гумарынкай, таму мне нічога не страшна. Зробім новую песню так, што загучыць як песня. Крикнула уточка у моря, крикнула уточка у моря, попала Машечка у горя, попала Машечка у горя. Приехали мы с вами у Темный лес, менавіта так называется вёска ў Дрыбінскім районе. Тут разом завітаем до цудоўных жанчын з калектыву «Залаты ўзрост». Вылейте воду из моря, вылейте воду из моря, вызвольте меня из горя, вызвольте меня из горя. Дарэчы, існуе паданне пра ўзнікненне станцыі «Цёмны лес». Першапачаткова яе меліся зрабіць у мястэчку Дрыбін. Аднак у пані Епіфанавай, тагачаснай уладальніцы Дрыбіна, тут для ўрочышча Кулакова быў лясны надзел. Падлічыўшы ўсе выдаткі на дастаўку драўніны да Дрыбіна, ашчадная пані зразумела, што для прыбытковага гандлю лесаматэрыяламі значна танней будзе даць хабар праекціроўшчыкам чыгункі, каб яны змянілі праект. Так гэта было ці не, але факт. На мапе з'явілася менавіта станцыя «Цёмны лес», будаўніцтва якой распачалося ў 1916 годзе. Так, детки, сейчас будем гулять с вами у каменчика. Раньше мы гуляли у каменчика, в школу проходим, ложим каменчики на перерывах и гуляем. Берем по 5 камушков. И вот начинаем сразу с 11. Раскидываем каменчики и гуляем. Ай, с горы, с долины, Ай, гори, долины, бегли коники, шатыры, бегли коники, шатыры. А с горы, с долины бегли коники чатыры, а ўсе чатыры сівыя везли карету синюю. Звянчалі Машечку сілаю, не так сілаю за грошы, не так сілаю за грошы, што я Іванечка хорошы, што я Іванечка хорошы. Сваточак ты наш домовый, няси гаршочак мёдавы. З гаршочка твайго не з'ядзім, толькі ў донышка паглядзі. Звянчалі Машечку сілаю, не так сілаю за грошы, не так сілаю за грошы, што я Іванечка хорошы, што я Іванечка хорошы. Я ізноўку вяртаю вас з вандроўкі па Магілёўшчыне ў Мінск. Варта паглядзець, на якім этапе знаходзіцца працэс надання сучаснага гучання адной з запісаных намі ў экспедыцыі песень. Завітаем да Артёма Кондратюка і яскравай артысткі Зінаіды Фурор. Аж упрела. Смотри, по нотам. Ты немножко занижаешь. Это не страшно, я потом могу исправить, ну, если ухватишь, да? Артем, это ты там ля не дотягнул, а не я. Понял?
«Паразит». Вы знаете, ну, песня, конечно, у оригинале трошки такая сумноватая, про нещасную жаночую долю. Ну, мы живем зараз у другим часе, и девчаты зараз другие, тому мы ее зробили трошки веселей, задорней. Ну и, в общем, мужики, задумайтесь. У вандроўках па Магілёўшчыне вырашылі прыпыніцца ў абласным цэнтры, дзе з усіх славутасцяў, на якія ён багаты, засяродзілі ўвагу на абласным драмтэатры, старэйшым на Беларусі. Магілёўскі абласны драматычны – гэта першы на тэрыторыі нашай краіны агульнадаступны тэатр. Тут спяваў Шаляпін, іграў Рахманінаў, наведваў Мікалай II. Грошы на рэалізацыю ідэі маладога амбіцыёзнага архітэктара Пятра Камбурава збіралі ўсім горадам. Будаўніцтва абышлося ў 55 тысячаў рублёў, амаль удвая больш запланаванай сумы. Справа ў тым, што ў 18 стагоддзі на гэтым месцы знаходзіўся замак, які пасля засыпалі. Будаўнікі мусілі капаць катлаван да цвёрдай глебы. У выніку падмурак тэатра атрымаўся рэкорднай глыбіні – ажно 10,5 метраў. Ну а далей мы завіталі ў вёску Палыкавіча Магілёўскага района да цудадзейнай крыніцы. Яна сталася найбольш вядомай пры графе рымскім Корсакаве, які ўзвёў над ёю каменны грот. Увогуле ж крыніца вядомая з 1552 года, калі навакольныя землі належалі старасці Станіславу Кізгайлу. А вось граф рымскі Корсакаў пабудаваў тут капліцу ў гонар святой пакутніцы Параскевы Пятніцы, апякункі шлюбу, жанчынаў і дзяўчатаў. На мяжы 19-20 стагоддзяў лічылася, што кожная кабета ды дзеўка мусіла прыйсці да крыніцы пешшу. Я сваю місію з пэўнымі акалічнасцямі выканала. І зноўку за плячыма пэўнай адлегласці мы ў вёсцы Восход Магілёўскага района. Мяркуючы па назве, узнікла яна не так даўно. Тут для нас зладзілі вясновы абрад саракі. Весна красна, прогоняй зиму, сустракай лета. А яшчэ ў нашай вёсцы кідалі палкі праз дрэва. Хто перакіне 40 палак, тому будзе на весь год шчасце. Паспрабуеш, Андрейка? Калі ласка, дзяўчаты, дайце ему прайсці. Яшчэ вышэй! Молодец! Тою полі стаіць верба, побач крыніченька, дзеўка коніка вядзе, стрэне казаченька, дзеўка коніка вядзе, стрэне казаченька. Ой, у полі стаіць верба, побач крыніченька, дзеўка коніка вядзе, стрэне казаченька. Дзеўка коніка вядзе, стрэне казаченька. Стаіць каліна бела за крыніцай, а любіць казака та маладзіца. Стаіць каліна бела за крыніцай, а любіць казака та маладзіца. Любіць казака маладзіца. Любіць казака маладзіца. Коні п'е холодну воду, а казак спявае, а дзяўчына
дзяўчына казаку вочы заглядае. Ты ж мяне пакінуў, всё з разбітай головой. Ой. Слово «ой» напряженно звучит, тяжело. Угу. Надо, как будто ты выдыхаешь. Ой. Чего? Я вот думала, например, что тут она, знаешь, такая типа, ой, бог тебе накажет, понимаешь? А то есть она такая ему угрожает немножко, понимаешь? Слово «ой» относится к фразе с разбитой головой. Ты с разбитой головой, ой. Ну, мы тут драматургию с тобой дадим некую, ну. А так получается, что, ой, бог тебе накажет, понимаешь? Зиночка, все, спасибо, записали. Все, стоп. Святые. Все, слава богу, дорогие друзья, отписалась, отмучилась, аж до упрела. Ну, пойдемте слухать и глядеть, что атрымалось. Сёння вы сталіся сведкамі нашага фальклорна-гістарычнага падарожжа па Магілёўскай вобласці. За гэты час адбыліся радыкальныя змены з народнай песняй. Варта паслухаць яе ў выкананні Зінаіды Фурор і прызначыць новае спатканне. Праз тыдзень паедзем у Відомлю Камянецкага раёна завіваць вянок маладой. Далучайцеся. Ну, а вось па гэтым адрасе усе прагныя могуць убачыць абрады і песні, занатаваныя праектам «Наперад у мінулае» у нескарочаным варыянце. Выйду я на гору, на крутенький бережок, гляну я на воду, там корабличок плывет. Золотые веслы заблистали над водой, беленький малойчик, что ж смеешься надо мной? Была б жая девка, я б на улицу пошла. Была б я удовка, в пирушечках была. Ты ж меня покинул, ни девицы, ни удовой. Ты ж меня покинул, все из разбитой головой. Ой, бог тебе накажа, все несчастною судьбой, несчастной судьбой.